хлопчики! Салют усім! Прывітанне, сябры! А вы ведаеце, якое сёння свята? Ні. Дзень кавуна. Ух ты! Якое смачное свято! А мы зусім не падрыхтаваліся. Где наш салатенькі сакавіты кавунчик, а? Няма. Нічога, мы сёння абавязкова паласуемся. А пакуль я прапаную больш дакладна даведацца пра кавун. Я знайшоў некалькі цікавых фактаў. Здорово! А можно я буду тебе допомагать? Я информацию лепей запоминаю, коли сам читаю. Калі ласка, Кася, а ты слухай, і калі што не зразумела, пытайся. Добра. Лесік, я пачну, а ты потым. Так, кавун – травяністая расліна сямейства гарбузоў. Ён лічыцца ягаднай культурай. Таму кавун – гэта ягада. Стоп! Ваня, а ты нічога там не наблытаў? Да не, Можа, на старонку іншую випадково пераскочыў? да не, на месцы. Нічога не разумею тады. Ну якая кавун трава, якая ягада, ён жа вялізны. Ягадку трэба ў рот, ням, і ўсё. А хто зможа кавун зараз нямнуць? Кася, у гэта сапраўды цяжка паверыць, але кавун лічыцца ягадай. Просто неверагодна. Трэба запомніць. Теперь я читаю. Гісторыкі лічаць радзімай кавуноў паўднёвую Афрыку. І ў старажытным Егіпце любілі ім ласавацца. Насенне кавуноў знаходзяць нават у егіпецкіх пірамідах, якім каля 5000 гадоў. Вось дык ну! Якая незвычайная і старажытная ягадка. А ў старажытным Рыме яго не толькі свежым елі, яшчэ і сіроп з яго варылі, і нават салілі. Ого, як агуркі! Як агуркі. Владаюць! Дарэчы, такія рэцэпты і зараз ёсць у некаторых краінах. Дзівакі! Яго ж проста так есці смачней за ўсё. У кожнага свой густ. Зараз кавуны вырошчваюць у 96 краінах свету, а розных відаў іх болей за 1000. О, так много! Ага, нават колер кары у кавуноў бывае розны, ад цёмна-зялёнага да жоўтага і нават белага. Белы кавун! Вось дзіва! А ўсярэдзіне ён які тады? Таксама белы? Бывае і белы, ці жоўты, але гэта рэдка. Часцей за ўсё ружовы ці чырвоны. Хоць гэта добра. Не ведаю, ці хацела б я паспытаць белы кавун. Хаця, чаму б не? Калі ён такі ж смачны, як чырвоны. А як наконт квадратнага кавуна? Пакаштавала б? Чаго? Ваня, на гэты раз ты выдумляеш. Не, сама паглядзі. Ці? Ого! Сапраўды? Квадратныя кавуны! Дзіва нейкае. Іх вырошчваюць у Японіі. Прыдумалі такі спосаб. У квадратны кантэйнер памяшчаюць яшчэ маленькі кавун. І ён расце, прымаючы форму кантэйнера. Так і ёсць. Дарэчы, квадратныя кавуны вельмі зручна захоўваць. Яны нікуды не коцяцца. Вы якія выдумшчыкі. Японія ў гэтым няма роўных. А яшчэ яны вырошчваюць кавуны ў выглядзе пірамід ці кавуны-малышы памерам не болей за 10 сантыметраў. Вось такую ягодку можна і зараз нямнуць. Дарэчы, хлопчыкі, а як святкуюць Дзень кавуна? Па-рознаму, але заўсёды вельмі смачна і весела. Спачатку наядаюцца кавунамі ад пуза, а потым ладзяць конкурсы. Напрыклад, стральба на дальнасць кавуновым насеннем. О, здорово! Хочу паспрабаваць. А яшчэ на лепшую фігуру, выразаную з кавуна. Вось паглядзіце, якія яны бываюць. Як прыгожа! Просто неверагоднае хараство. Такі кавун нават есці шкада. Няўжо адмовілася? Не, але як бы шкадавала. А зараз у гонар Дня кавуна мультик. Ага. А цяпер прапаную праверыць, як усе запомнілі тое, пра што мы даведаліся. Нагадаю, сёння дзень кавуна. Пытанні будуць? Так, я падрыхтаваў. Замацаванне, князь навучання. А мы з гледачамі будзем адказваць. Правільна? Ну дык што, гатовыя? Гатовыя! Тады першае пытанне. Чым лічаць кавун? Садавіной, гароднінай ці ягодай? Я.
я адкажу. Запомнила назаўсёды. Ягодай. Правильно. Наступное питання. Яка частка свету лічыцца радзімай кавуна? О, Ваня, твоя чарга адказваць. А ты что, не ведаешь? Не, забылася. Але ж ты нас выручыш, правда? Гэта паўднёвая Афрыка. Выдатна, Ваня. Третє питання. Якого кольору бывае кара і сярэдзінка кавуноў? Кара ад цёмна-зялёнай да жоўтай і белай, а сярэдзінка ад белай, жоўтай да ружовай і чырвонай. Абсолютно докладный отказ. Малайчына, Кася. Тады вось вам такое пытанне. Якія незвычайныя стравы гатуюць з кавуноў? Кавуновый сироп и соленые кавуны. Бінга, Ваня! Ну і апошняе пытанне. У якой краіне першымі навучыліся вырошчваць квадратныя кавуны? Ой, ну я ўсё памятаю, і што ў квадратным кантэйнеры іх месцяць яшчэ маленькімі, і што так зручней іх захоўваць. А ў якой краіне не узгадваецца ніяк. А я чую правильные отказы. Наши глядачи памятаюць. Подкажите, калі ласка, Касі. Як? У Японіі! Правильно. Дзякуй, сябры. Ну вось і ўсе мои пытанні. Вы цудоўна з імі справіліся. Таму што дапамагалі адзін аднаму. А зараз прапаную зрабіць перапынак і паглядзець яшчэ адзін мульцік. Мы толькі за, правда, сябры? О, ніхто не супраць. А зараз мы хочам пазнаёміць вас з адным нашым гледачом. Кухта Мішай з горада Барысава. Міша, салют! Салют! Ён даслаў нам вельмі цікавы ліст з загадкамі, якія сам сачыніў. І яшчэ намаляваў адгадкі. Вось яны. І мы можам шукаць у іх падказкі, калі не здагадаемся раптам. Ну што, мы пачынаем. А вы, сябры, таксама адгадвайце. Першая загадачка. Любяць і дарослыя, і дзеці пад дажджом з ім пагуляць. Ну а дома не забудуць у куток яго стаўляць. Здагадаліся, хто ён? Наш прыгожы Парасон! Правильно! Тады слухайце наступную загадачку. Не канапа і не крэсла. 4 ножкі ў яго. Зручна пасядзець на ім і дарослым, і малым. Здагадаліся, сябры? Ну, вядома, гэта Стул! І третья загадка ад Мішы. Звонкі голас у мяне. Замяняю пеўня. Зазвеню, буджу увесь дом, бо я новы. Я б сказала будильник, але не складана, і на малюнку у Мішы яго няма. Затое ёсць іншы прадмет, які цудоўна падыходзіць. А, сапраўды! Тады давайте яшчэ раз. Зазвеню, буджу увесь дом, бо я новы. Телефон! Правильно. Ну і чацвёртую загадачку я зноў бяру на сябе. Калі ласка. Калі сонны ходзіш ты і вачэй раскрыць не можаш, у пакойчык свой ідзі, там цябе чакае, ну, Ну, тут усё зразумела. Лошадь! І вось ён на малюначку. Добрыя загадкі, Міша. Дзякуй табе за іх. Так, вялікі дзякуй. Мы ўсе з задавальненнем іх разгадвалі. За гэта табе, Мішачка, належыць прыз ад нас і часопіса «Умняша», бо ты сапраўдны умняша і ёсць. Сябры, прыдумвайце і дасылайце нам таксама свае загадачкі. А мы будзем іх усе разам разгадваць. Толькі адна вялікая просьба. Калі атрымаецца, лепей па-беларуску. Але як не атрымаецца, можна і па-руску. Мы перакладзем. Галоўнае, дасылайце. Мы вельмі чакаем. А зараз чарговы мульцік глядзім. Хлопчыкі, а вы памятаеце, якія ў нас планы сёння? Вядома, памятаем. Адзначыць па поўнай дзень кавуна. Правильно! Асабіста я ўжо канчаткова даспеў, каб з'есці кавалачак другі. Кавалачак
хлопчик, я полову проглину. Ого, а долієш? Легко. А потім наладимо споборництво по стрільбі насінням. Ну, поглядім. Чи зможеш ти куди-небудь потрапити після полови кавуна? Поглядім. Ну, все, ходім шукати вартий мене кавун. До побачення, дівчинки і хлопчики. Бувайте, сябри. Зустрінемося зранку. У нашим доброранку!